Наркотыкі гэта прапісаны ў законе спіс рэчываў, раслін, грыбоў, якія дзейнічаюць на псіхіку чалавека. Некаторымі з іх лекуюць людзей, але большасць цалкам забароненая, нават для даследавання. Пры гэтым ёсць сродкі, якімі прынята і дазволена ўплываць на свае мазгі. Этанол, кафеін, нікатын. Яны не ў спісе, таму як бы не наркотыкі. Але знаходжанне ў гэтым спісе не звязана са шкодай для чалавека. Бяскрыўдныя рэчывы, ад якіх ніхто не памірае, могуць быць у ім, а шкодныя і выклікаючая залежнасць, якой цяжка пазбавіцца, могуць быць дазволены. Таму наркотыкі паняцце чыста юрыдычнае. Залежнасці можна падзяліць на здаровыя і нездаровыя. Мы залежым ад усяго, што нам падабаецца. Гэта нармальна. З некаторымі залежнасцямі можна паўнавартасна і доўга існаваць. Выпівай раз на месяц келіх віна, шкоды не будзе. Жыві з катамі, калі так іх любіш. Але цела гераіншчыка хутка псуецца ад уколаў бруднымі шпрыцамі, шкодных дамешкаў і ВІЧ-інфекцый. А аматар фастфуда паступова таўсцее, развіваюцца гіпертанія, рэзі, болі. Гэта нездаровыя залежнасці. Паглядзім, якія псіхаактыўныя сродкі распаўсюджаны ў Беларусі. Каноплі. Яны ж марыхуана і гашыш. Ад яе становіцца спакойна, лёгка ў целе. Хочацца смяяцца, робішся расслабленым, санлівым. Час запавольваецца. Колеры, смакі, пахі успрымаюцца мацней. Хочацца есці. Можа ўзнікаць паніка, з часам разлады памяці. Не зафіксавана ніводнага смяротнага выпадку ад канапель. Асноўныя хімічныя рэчывы, якія дзейнічаюць у складзе канапель – ТГК і КБД. На мяжы 20-21 стагоддзяў хімікі распрацавалі процьму малекул, падобных да ТГК. Яны дзейнічалі хоць і падобна, але ўжо трохі па-свойму. Іх называлі легальнымі курыцельнымі сумесямі ці спайсы. Першыя спайсы дзейнічалі падобна да траўкі, толькі не былі забаронены, таму вольна прадаваліся ў нас. Тады іх пачалі забараняць. У адказ хімікі сталі вынаходзіць новыя малекулы на той жа базе, робячы іх усё больш непрадказальнымі, дзікімі падзеямі. Цяпер амаль усе спайсы забаронены. Іх спажываюць усё меней. Іх месца зноў займае правераная часам марыхуана. Тытунь расслабляе, здымае стрэс і голад, дае слабую эйфарыю. Можа трохі ўзмацняць разумовыя здольнасці і п'яніць, лёгка падсесці. Каля траціны насельніцтва Беларусі сядзіць на ім. Выклікае нездаровую залежнасць. Спажыўцы тытуню часта паміраюць ад разнастайных хваробаў, звычайна раку лёгкіх, горла, інсультаў. Стымулятары – амфетамін, кафеін, какаін, альфа-ПВП, так званыя хуткасці. Яны стымулююць, штыраць, бадзёраць, даюць энергію і канцэнтрацыю шляхам вызвалення ўнутраных рэзерваў арганізму. Пад імі не хочацца спаць і есць, за кошт гэтага на іх лёгка падсесці. Пасля ўжывання арганізм доўга аднаўляе энергетычныя рэзервы. Ты стомлены, разбіты, раздражнёны. МДМА ці экстазі дае пачуццё спакойнага шчасця, упэўненасці, радасці жыцця. Знікае страх і сорам. Можна спакойна думаць і гаварыць пра сябе і іншых усё, што ты лічыш праўдай. Кардынальна не скажае ўспрыманне, не ўтварае галюцынацыі і не збівае з панталыку. Некаторыя псіхатэрапеўты выкарыстоўваюць яго для выяўлення глыбінных праблем пацыента. МДМА часта змешваюць са стымулятарамі, напрыклад, амфетамінам, і ўжываюць на вечарынках. Такія таблеткі завуцца экстазі. На самой МДМА падсесці цяжка. Калі пачаць ужываць яго часта, дзеянне мяняецца на непрыемнае. ЛСД, маркі, грыбы. Гэта псіхадэлікі. Узмацняюць фантазію, ідэі і думкі ляцяць хуткай плыні. Музыка выклікае маляўнічыя ўзоры. Можна панюхаць гукі, пачуць карціны, убачыць смак, зірнуць на сваё жыццё пад новым вуглом. Выклікаюць антызалежнасць. Чым больш іх ужываеш, тым менш хочацца, бо з часам ужо нічога новага ад іх не атрымліваеш. Фізічнай шкоды не наносяць. Могуць дапамагчы развіцца некаторым псіхічным хваробам накшталт шызафрэніі, калі вы іх ужо маеце, а могуць даць ім рады. Солі. Вялікі, амаль недаследаваны клас рэчываў, такіх як альфа-ПВП, МДПВ, мефедрон, тысячы іх. Гэта вытворныя піравалерона і кацінон. Могуць і стымуляваць, як альфа-ПВП, і эйфарыць, як мефедрон. Па статыстыцы самыя праблемныя рэчывы, бо не вывучаныя і таму непрадказальныя. Часцей за ўсё ў нашых шыротах сустракаецца альфа-ПВП і мефедрон. Алкаголь. Расслабляе, весяліць, робіць цябе смелым, раскованым. У малой дозе падымае настрой, у вялікай выклікае дэзарыентацыю, расканцэнтрацыю ўвагі, страту памяці, часам агрэсію і сексуальную заклапочанасць. Лёгка прызвычаецца. Алкаголь спажываецца часцей за ўсё астатняе. Сацыяльна прымальны, амаль усе яго каштавалі. Беларусы доўга трымалі пяршынства па п'янстве ў свеце. Большасць гвалту, боек, забойстваў чыніцца п'янымі людзьмі. Гераін, метадон. Належыць да класу апіёідаў. Пры ўнутрывенным увядзенні даюць блажэнства, поўнае, глыбокае задавальненне, цеплыню, абыякавасць да наваколля. Пасля ўжывання вельмі хочацца паўтарыць вопыт, таму хутка развіваецца моцная залежнасць, з якой цяжка выбрацца. Залежнасць звычайна нездаровая. Апіёідныя злоўжывальнікі без спецыяльных лекавых праграм жывуць нядоўга, а дзеля дозы нярэдка ідуць на крадзяжы.
Такім чынам, сродкі ўздзеяння на псіхіку гэта не нейкая адна агульная злая наркота, а процьма рэчываў раслінных грыбоў, кожная з якіх дзейнічае на псіхіку на свой лад. Некаторыя могуць пашкодзіць арганізму, а некаторыя карысныя ў пэўных абставінах. Я згадаў самыя папулярныя рэчывы ў нашай краіне і апісаў іх эфекты вельмі павярхоўна, каб даць агульную карціну. Але свет рэчываў багацейшы і разнастайнейшы. Гэта канал Legalize Беларусь. Калі вам падабаецца наша дзейнасць, падпісвайцеся на нас у соцсетках, не давярайце прапагандзе, вывучайце навуковыя факты, утварайце сваё меркаванне. Спасылка на петыцыю за декриминализацию унизе под видео. Просто наркотиков, немного наркотиков, ну просто наркотиков.